Вучаніца 2 класа 33-й школы Алена Скрыннік з задавальненнем праводзіць летнія дні ў бабулі. Шпацыр на свежым паветры, гульні на пляжы і зносіны з сябрамі. Але дзяўчынка добра ведае, каб лета прайшло бяспечна і без здарэнняў, неабходна выконваць пэўныя правілы і быць уважлівай. Нужно соблюдать правила безопасности. Нужно обязательно не выходить на водоемы. Нельзя играться со спичками. Нельзя выходить на проезжую часть. Если едет машина, то нужно подождать, пока она проедет. Задача дарослых, каб дзеці ведалі, што можна і нельга рабіць падчас канікулаў і як дзейнічаць у выпадку надзвычайнай ситуации. Дежурная служба МЧС. Чем вам помочь? Что у вас случилось? У нас случился пожар. Неаккуратный ребенок случайно поджег спичку. Очень важно в преддверии каникул напомнить гражданам, напомнить родителям о том, как важно соблюдать правила пожарной безопасности, безопасности жизнедеятельности и как важно обучать детей этим правилам. Летні сезон – асаблівы час, калі павялічваецца рызыка ўзнікнення надзвычайных сітуацый, тых жа няшчасных выпадкаў на вадзе. Простыя правілы – не купацца без дарослых і заплываць за буйкі на глыбокія участкі вадаёма. Тое, што выратуе жыццё. Особод будет выполнять задачу на местах отдыха личного состава. Мы, разумеется, прежде всего просим всех жителей и нашей области, и нашего города отдыхать в тех местах, которые подготовлены органами власти для отдыха. Праз некалькі дзён для прыкладна 150 000 школьнікаў пачнуцца летнія канікулы, і кожны з іх павінен восенню зноў прыйсці ў навучальныя установы. Няшчасныя выпадкі ў летні перыяд павінны быць выключаны поўнасцю. Алеся Гурын, Тацяна Піменёнкова, Валерый Гапанько. Тэлерадыёкампанія «Гомель».